Вы слухаеце Трансусветнае радыё. У эфіры праграма «Урокі гісторыі». Запрашаем у падарожжа падзей, асоб і фактаў. Вучыцеся разам з намі. Добрый дзень, сябры. Перад мікрафонам Сяржук Брышцель і кандыдат гістарычных навук Андрусь Унучак. Герой нашай сённяшняй размовы Александр Скірмунд. Прывітанне, Андрусь. Прывітанне, Сяржук. Прывітанне, шановныя слухачы. Раскажыце, калі ласка, пра род Скірмунтаў. Скірмунты старажытны беларускі род, які вядомы з 14 стагоддзя. Гэта шляхта, спачатку такія літоўскія баяры, пасля беларуская шляхта, калі можна так сказаць. Дакладна яго ўжо бесперапынны радавод прасочваецца з сярэдзіны 16 стагоддзя. Вось першы гэта Богуш Скірмунд, які быў на службе ўжо ў вялікага князя літоўскага, і фактычна вось да 20 стагоддзя яны валодалі шматлікімі маёнткамі ў землях Беларусь. Гэты род славуты сваімі рознымі прадстаўнікамі, у тым ліку вось і Александрам Скірмунтам, пра якога мы сёння гаворым. Трэба сказаць, што Скірмунты карысталіся гербам дуб. Вось гэты герб сімвалізаваў такі вось закарэненасць у родную зямлю. Сям'я, выхаванне, адукацыя нашага гістарычнага госця. Вельмі цікавыя моманты такія, што Скірмунты яны былі такімі абшарнікамі сярэдняй рукі. Аднак іхны ўздым пачаўся з бацькі Александра Скірмунта, Сымона Скірмунта. Ён набыў у агінскіх два вялікія маёнткі на Палессі. Гэта Моладава, сучасны Іванаўскі раён, і гэта Парэчча, сучасны Пінскі раён. Гэта адбылося на самым пачатку 19 стагоддзя. І ў гэтых маёнтках ён пачаў будаваць дамы сабе, палацы, фактычна палацы ён вось збудаваў, ён пражыў даволі доўгае жыццё, мае на ўвазе бацькі, якога звалі Сымон, і ў яго вось нарадзіўся сын Александр. Таксама ён вось парадніўся са знакамітым родам Ажэшкаў, з якога вось выходзіць і пісьменніца Эліза Ажэшка. Таму вось гэта такі вось род Скірмунтаў Ажэшкаў, і ў іх былі такія вельмі цікавыя нашчадкі. Вось Александр Скірмунд, ён нарадзіўся ў 1799 годзе, на самым канцы 18 стагоддзя, і у дзяцінстве ён атрымаў выдатную хатнюю адукацыю, а пазней скончыў Віленскі універсітэт, фізіка-матэматычны факультэт. Аднак яго захапляла хімія. Паколькі хімія на той час у Беларусі яна не мела такой паглыбленай навучальнай праграмы, то ён паехаў вучыцца ў Нямецчыну і ў Францыю, і вярнуўшыся, ён працягваў увасабляць гэтыя веды на сваёй роднай зямлі. Александр як прадпрымальнік і вынаходнік. Пачынаецца яго такая прадпрымальніцкая кар'ера з таго, што ён зрабіў цукровы завод. На пачатку ў Моладаве быў цукровы завод, а пазней цукровы завод у Парэччы таксама ён рабіў. І ён зрабіў вынаходніцтва такое, як хуткую прагонку цукровага сіропу. Ён зрабіў такую тэхналогію, якая павялічыла аб'ёмы вытворчасці ў дзесяткі разоў. Пазней ён у Парэччы збудаваў вялікі суконны завод, дзе выраблялі сукно. Гэтае сукно, яно сапраўды цанілася вельмі сур'ёзна, таму што ён ужываў новыя тэхналогіі. Гэта паравыя машыны, гэта машыны, якія рыхтавалі сукно да прадзення, машыны, якія ачышчалі воўну і гэтак далей. Фактычна это была такая машынная вытворчасць. Ён дасягнуў вялікага поспеху. Пазней яшчэ адзін цукровы завод, пазней бровар ён зрабіў, карацей, цэлую сетку прадпрыемстваў. Як жылі рабочыя на прадпрыемствах Скірмунта? Вось гэта, дарэчы, вельмі цікавае пытанне, таму што, напрыклад, вось на суконнай фабрыцы ці суконным заводзе у яго працавала каля 300 рабочых. Гэта былі мясцовыя сяляне. Для іх ён зрабіў адмысловы такі інтэрнат для несямейных і інтэрнат для сямейных. Сямейныя маглі мець па сучасных мерках фактычна такія асобныя кватэры. Плюс яны атрымлівалі бясплатнае харчаванне.
то бок трохразовае бясплатнае харчаванне. Сярэдні рабочы ён атрымліваў за год дзесьці каля 40 рублёў. Гэта былі ў пачатку 19 стагоддзя, у першай палове даволі вялікія грошы. Ён мог таксама бясплатна лячыцца. Ён адразу будуе шпіталь, дзе бясплатнае лекаванне і бясплатнае навучанне дзяцей рабочых. Па тагачасных мерках гэта увогуле фантастыка такая для Беларусі, вось гэта сацыяльны пакет па сённяшніх мерках кажучы. Ну і плюс, конечно, для рабочых ствараліся умовы, каб яны маглі падымацца вышэй, значыць, да ўзроўню падмайстроў і ўзроўню майстроў. Калі вырасталі да ўзроўню майстроў, іх заробак вырастаў да 1000 рублёў за год. То бок яны станавіліся сур'ёзнымі такімі таўстасумамі. І якая спадчына Скірмунта дайшла да нас? У Моладаве фактычна нічого не засталося. Ні парку не засталося, ні маёнтку, а ў Парэчы засталіся будынкі вось этого заводу. Заводу суконнага і заводу цукровага. Таксама засталася капліца, крыпта, там, дзе вось магілы прадстаўнікоў роду Скірмунта, і парк у ангельскім стылі. Таму, вось у Парэчы, Пінскага раёну, ёсць на што паглядзець, і можна туды ездзіць на экскурсію. Факты і ўрокі. Вельмі цікавы факт, які мяне асабіста закрануў. Гэта будаўніцтва першага заводу. Нагадаю, што 1830 год ён робіць вось першы завод, таму што ў той момант ён ужо уступае ва ўладанні Парэччам. Бацька ягоны Сымон перадаў яму ўсю уласнасць у ягонае ўладанне яшчэ пры сваім жыцці. Гэта таксама зробіць і ён. Перадаць сваім сынам, калі ён яшчэ быў жывы. Ён памёр 1870 годзе, але ўжо сыны ўступілі ва ўладанне цалкам. І вось першы свой завод ён стварыў, каб перарабляць цукровыя буракі. Але высветлілася, што цукровыя буракі настолькі новая культура, што яны не даюць патрэбнага ўраджаю, і патрэбных абаротаў завод ён не робіць. Калі, напрыклад, па суконнай фабрыцы ён прыйшоў да такіх абаротаў, як 200-300 тысяч рублёў за год, вось гэты гадавы абарот суконнай фабрыкі, то тут ён 2500 за год. Высветлілася, што гэта нерэнтоўна. І ён фактычна прагарэў. І здавалася б, ён мог кінуць гэту справу, і буракі не растуць, і завод мала прыбытку прыносіць. А ў канцы яшчэ памяшканне заводу згарэла, увогуле пажар адбыўся. І здаецца, што ён застаўся без нічога. Але настолькі моцная была воля, што ён робіць работу над памылкамі і будуе новы завод у іншым месцы і пачынае рабіць вось гэты экспарт, завозіць цукровыя буракі і выходзіць на іншыя лепшыя аб'ёмы, найлепшы рафінат у расійскай імперіі. Узнагарода на сусветнай выставе ў Парыжы 1867 году. На пачатку жыцця фіяска, але зрабіўшы з гэтага выснову, ён дасягае поспеху. Скірмунты займаюць ганаровае месца сярод дынастый прадпрымальнікаў. Буйны росквет прыйшоўся на 19 стагоддзе. Напалеон Орда пра нашага героя пісаў наступнае. Дырэктар фабрыкі сукна, які пачынаў простым красільшчыкам, дзякуючы сваім здольнасцям і працавітасці, дасягнуў пасады кіраўніка цэлай вытворчасці. Потым з'явілася цукроўня, вінакурня, сыраварня, лясная прамысловасць, вінаграднікі. Дзякуючы Скірмунтам, Парэчча сталі называць Ліверпуль на Ясельдзе. Аляксандр жыў інтарэсамі людзей. На мой погляд, гэта лепшыя інвестыцыі. Дзякую, што далучыліся да нашага праекту. Калі ў вас ёсць пытанні, пішыце, калі ласка, на адрас Трансусветнае радыё, урокі гісторыі. Паштовая скрынка 45, індекс 22 40 20, горад Брэст 20, Беларусь. Пакідаю для сувязі электронную пошту rmtwr.by@gmail.com. Шукайце нас на сайце twr.fm. До новых сустрэч!